Пра якую бяду маўчыць Лукашенка, што вядома пра сям'ю яго самай важнай чыноўніцы, а таксама якія трывожныя перамены абяцае беларусам новы дакумент. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Мінск ратыфікаваў дагавор з Масквой аб гарантыях бяспекі. Адпаведнае рашэнне прынялі сёння беларускія дэпутаты і сенатары. Па гэтым пагадненні бакі абавязваюцца падтрымліваць і абараняць адзін аднаго ўсімі спосабамі і сродкамі. Цытата: «Прадпрымаць адпаведныя дзеянні ў палітычнай, ваеннай і іншых сферах у выпадках замахаў на бяспеку любога з бакоў і саюзнай дзяржавы ў цэлым». Гучыць вельмі сур'ёзна і вельмі выгадна для Лукашэнкі, бо цяпер у выпадку нейкай пагрозы для яго ўлады на дапамогу адразу прыйдуць расійскія войскі. Тым больш раней Масква ўжо абяцала, што гэтая дамова прадугледжвае нават выкарыстанне ядзернай зброі. Але ёсць і не вельмі добрыя для Беларусі нюансы, бо адпаведна і беларускіх салдат пры патрэбе змогуць прыцягваць для абароны Расіі. Акрамя таго, дакумент дазваляе Расійскай Федэрацыі ствараць вайсковыя аб'екты ў Беларусі. Нагадаем, саму дамову Лукашенка і Пуцін падпісалі яшчэ ў снежні. І яшчэ адны трывожныя навіны. Суполка чыгуначнікаў Беларусі паведаміла, што чакаюцца вялікія перамяшчэнні войскаў па ўсёй тэрыторыі краіны. На гэта указвае тое, што проста цяпер улады фарміруюць воінскія эшэлоны. Чыгуначнікі мяркуюць, што прыкладная колькасць такіх цягнікоў можа быць роўнай 16 вайсковым эшэлонам. Калі што, стандартны вайсковы эшэлон уключае 2-3 пасажырскіх вагоны, 10-20 платформаў з тэхнікай і 3-5 крытых вагонаў з боепрыпасамі. Адзначаецца, што для беларускай арміі гэта даволі значнае мерапрыемства па меркаваных аб'ёмах вайсковых перавозак, а павышаны ўзровень сакрэтнасці можа сведчыць пра значнасць аперацыі. Нагадаем таксама, што яшчэ 3 лютага Мінабароны Беларусі паведаміла аб пачатку праверкі боегатоўнасці. Ведамства інфармавала, што будуць праходзіць вучэнні і трэніроўкі рознага маштабу на палігонах і незнаёмых участках мясцовасці. Генпракурор швед не паверыў у анамалію і паабяцаў сур'ёзныя разборкі. Аказалася, што ў Беларусі ёсць дзясяткі раёнаў, дзе гадамі ўсё было ціха і гладка. Там не фіксавалася аніводнага выпадка карупцыі, з якой цяпер актыўна змагаецца якраз Генеральная пракуратура. Сілавікі ў такі пазітыў проста не паверылі, і цяпер генпракурор Андрэй Швед кажа, што гэтыя раёны чакае вельмі сур'ёзная ўвага сілавікоў. Цытата: «Я не веру, што ў пэўных раёнах, а ў нас такіх дзясяткі ў Беларусі, не крадуць». Канец цытаты. Акрамя таго, швед паведаміў, што пракуратура цяпер інтэнсіўна правярае аграрыю перад пасеўной і праблем хапае. Па словах генпракурора, заводзяцца нават крымінальныя справы. Катастрофа, пра якую ў Беларусі маўчаць. Апошнім часам улады старанна хаваюць лічбы, звязаныя з дэмаграфічнымі праблемамі ў Беларусі. Але ж калі пільна прыглядзецца да ўрывачных звестак і паведамленняў чыноўнікаў, то можна зрабіць пэўныя высновы, і высновы гэтыя, на жаль, зусім не радасныя. Напрыклад, выданне «Флагшток» заўважыла даныя пра колькасць народжаных і памерлых за 5 гадоў у Міхалкаўскім сельсавеце Мазырскага раёна. Сітуацыя страшная, бо колькасць памерлых стабільна перавышае колькасць народжаных прыкладна ў 3 разы. Пры насельніцтве больш за 1200 чалавек, у Міхалкаўскім сельсавеце штогод паміралі ад 12 да 17 чалавек, а нараджаліся ад 2 да 7 дзяцей. А ў 23-м годзе на 5 народжаных было 14 памерлых. Іншы прыклад – гэта вёска Жураўлёўка Грабаўскага сельсавета ў Гомельскім раёне. Там за 5 гадоў не нарадзілася ніводнага дзіця, а памерла 5 чалавек. Прычым гэтую тэрыторыю Палесся цалкам можна назваць прэстыжнай сельскай мясцовасцю. Побач буйны райцэнтр, то бок Мазыр, а паблізу саўгаскамбінат «Зара», Мазырскі НПЗ і іншыя прадпрыемствы. Але ж нават тут дэмаграфічная сітуацыя выглядае катастрафічнай. Што ж тады адбываецца ў горшых рэгіёнах, страшна нават уявіць. Адметна, што праблемы ёсць не толькі ў сельскай мясцовасці, якая чакана вымірае апошнія гады, але і ў гарадах. Больш шырокая карціна, але з меншымі падрабязнасцямі, ёсць са Жлобіна. Гэта дынаміка колькасці насельніцтва за апошнія 9 гадоў. Пік па колькасці насельніцтва прыйшоўся на 2020 год. Пасля пачалося зніжэнне, якое ў 2024 годзе дайшло да рэкордна нізкай лічбы. За 4 гады колькасць жыхароў Жлобіна скарацілася амаль на 1000 да 76 800 чалавек.
І яшчэ адна праблема, пра якую не вельмі любяць гаварыць беларускія ўлады, але якая ўсё часцей адбіваецца на звычайных беларусах. Жыхарка Кобрына ўбачыла графік неўролага ў дзіцячай паліклініцы і абурылася, бо аказалася, што медык прымае маленькіх пацыентаў 4 дні на тыдзень і часцей за ўсё працуе менш за 2 гадзіны. Трапіць на прыём можна толькі па талонах. Журналісты «Зеркала» пазванілі ў паліклініку, каб спытаць, што адбываецца. Там шчыра адказалі, што гэта адзіны неўролаг у дзіцячай паліклініцы. Іншых профільных лекараў няма і не будзе. Ды і гэты спецыяліст мае пасаду загадчыцы паліклінікі, а прыём як неўролаг вядзе толькі на чвэрць стаўкі. Чаму на горад з насельніцтвам у 52 тысячы чалавек ёсць усяго толькі адзін дзіцячы неўролаг, у паліклініцы адказаць не змаглі. Нечаканае вяртанне ў Беларусь сына самай уплывовай чыноўніцы Лукашэнкі. Філіпу Пяткевічу 27 гадоў. Ён сын першай намесніцы кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Наталлі Пяткевіч і былога кіраўніка нацыянальных спартыўных латарэй Уладзіслава Пяткевіча. Можна смела сказаць, што хлопец прадстаўнік беларускай залатой моладзі. Яго жыццё пачыналася пры выдатных стартавых даных, багатыя і ўплывовыя бацькі і зайздросныя месцы вучобы. Філіп скончыў элітны ліцэй БДУ, бакалаўра атрымаў на юрыдычным факультэце БДУ, а магістра права хоць і не ў самым прэстыжным, але ўсё ж у нью-йоркскім Фордхэм Юніверсіці. У Нью-Йорк хлопец разам з мамай перабраўся да другога па ліку свайго айчыма, дыпламата Валянціна Рыбакова. Праз 6 гадоў амерыканскага жыцця Наталля Пяткевіч вярнулася ў Беларусь на працу да Лукашэнкі. Аказалася, што на радзіму вярнуўся і яе сын, прычым падобна, што яшчэ раней за сваю маці. Вядома, што Філіп папрацаваў стажорам у адной з юрыдычных практык Нью-Йорка, а пасля развітаўся са штатамі. Са жніўня 20 па чэрвень 22 года месцам працы Філіпа Пяткевіча пазначана літоўская юрыдычная кампанія «Сорайнен», актыўная ў краінах Балтыі і Беларусі. Філіп пакінуў адзнаку, што працаваў на пасадзе Associate. Іншымі словамі, ён зноў быў памочнікам у дарослых. Верагодна, гэты час ён правёў у Мінску, таму што ў перыяд з 21 па 22 год хлопец праходзіў курсы павышэння кваліфікацыі пры беларускім міністэрстве фінансаў, прычым адразу па 3 праграмах. З лета 22 года хлопец зноў змяніў работу і пайшоў у найм да рускіх юрыстаў у кампанію 3-га эшелону з назвай «Буско Красноў». Сваёй спецыялізацыяй хлопец выбраў цьмяную сферу – крыптавалют і блокчейна. На старонцы хлопца пазначана, што ён працуе з Нью-Йорка, але гэта наўрад ці можа быць праўдай, бо адначасова Філіп выкладае на юрыдычным факультэце БДУ як выкладчык-стажор. У хлопца таксама ёсць невялікі тэлеграм-канал, куды ён піша свае развагі на фінансавыя тэмы альбо перапрацаваныя чужыя ідэі, як інвеставаць, якая будзе сітуацыя на рынку, як рашэнні палітыкаў уплываюць на эканоміку. Часам прабіваецца і асабістае, напрыклад, такі роспачны допіс, цытата. «Як бы я не любіў сваю прафесію, трэба прызнаць, што юрысты ў інавацыйных сферах выступаюць у ролі баласту, які стрымлівае развіццё». Вынеслі прысуд магілёўцу, які насмерць збіў даішніка. Смяротнае ДТЗ адбылося яшчэ 7 верасня 24 года. Тады 44-гадовы кіроўца буса «Форд» паварочваў налева і не саступіў дарогу матацыклісту на «Ямаха». У выніку сутыкнення байкер загінуў на месцы. Кіроўца буса з'ехаў, але яго хутка знайшлі. На момант затрымання ён быў п'яны. Загінулым байкерам аказаўся 27-гадовы інспектар Магілёўскай абласной ДАІ Мікіта Ісачкоў. Падчас судовага следства кіроўца буса сваёй віны не прызнаў. Ён заявіў, што быў цвярозым за рулём, а алкаголь ужыў толькі пасля аварыі. Таксама ён не аказаў неабходнай дапамогі матацыклісту, бо палічыў, што той загінуў адразу пры сутыкненні. У выніку суд даў кіроўцу 7 гадоў калоніі і пазбавіў яго правоў на 8 гадоў, а таксама прысудзіў сплаціць вялікія грошы. Штраф у 100 базавых велічынь, гэта 4200 рублёў, і кампенсацыю пацярпелым, плюс яшчэ 80 тысяч. Чыноўнікі рыхтуюць загадкавыя змены для беларусаў. Міністарка працы і сацыяльнай абароны Наталля Паўлючэнка паабяцала нейкія перамены ў працоўным кодексе. Цытата. «Удасканаленне кантрактнай формы найму, дакладнае размежаванне паміж працоўнымі і грамадска-прававымі адносінамі, а таксама шэраг навацый для сем'яў, якія выхоўваюць дзяцей». Праўда, што гэта будуць за навацыі і што чакае беларускіх бацькоў, чыноўніца не ўдакладніла, але паабяцала, што праект дакумента з усімі зменамі Мінпрацы перадасць ураду ў лістападзе гэтага года.
Беларуская міліцыя паведамляе пра ўсё новыя і новыя выпадкі падману беларусаў. Цяпер пенсіянерка з Мінска аддала кур'еру махляроў 20 000 даляраў. Жанчыну развялі па звыклай схеме пра дачку, якая нібыта вінаватая ў аварыі, і цяпер яе трэба ратаваць ад турмы. Кур'ера ашуканцаў неўзабаве затрымалі, і аказалася, што гэта была 37гадовая жанчына, якая знайшла падпрацоўку ў інтэрнэце. Цяпер яе будуць судзіць за махлярства, але ж грошы пенсіянеркі вярнуць не паспелі. Усю суму жанчына ўжо перадала іншаму кур'еру. Іншую падманутую мінчанку выратавалі работнікі банка. Махляры, якія прадставіліся сілавікамі, пераканалі жанчыну набраць крэдытаў і пакласці ўсе грошы на спецыяльны рахунак. Няшчасная ахвяра аформіла на сябе ажно 70 000 крэдытных грошай і пачала пераводзіць іх ашуканцам. Падчас чарговай транзакцыі ў банку звярнулі ўвагу на дзіўныя паводзіны кліенткі і параілі ёй спыніцца і звярнуцца ў міліцыю. На шчасце, жанчына паслухалася і ў выніку падобна удалося выратаваць хаця б частку яе грошай. Трагікамедыя з Гродна. Там аўчарка з мянушкай Найда уцякла з дому і каталася па ўсім горадзе на аўтобусах і тралейбусах. Яна без канца перасаджвалася з аднаго тралейбуса ў другі, забягала ў аўтобусы і аператыўна змяняла вуліцу за вуліцай. Сабаку бачылі то тут, то там, але злавіць і вярнуць гаспадарам ніяк не маглі. Адкуль у сабакі такая любоў да грамадскага транспарту, сказаць складана, але ж раней Найда ўжо мела падобныя прыгоды. Гадоў 5 таму яна таксама уцякла з дому і таксама з'ехала з раёна на першым жа аўтобусе. Цяпер сабаку па выніку заўважыла кіроўца тралейбуса, а пасля перадала гаспадарам. Праўда, каментатары адзначаюць, што Найда не выглядае вельмі шчаслівай ад гэтага вяртання. Незвычайны дом з-пад Мінска. Там пабудавалі невялікі сучасны катэдж, які мае унікальную асаблівасць. На другім паверсе дома ложак выязджае са спальні на спецыяльнай платформе проста на вуліцу. Гаспадары прызнаюцца, што падглядзелі гэтую ідэю ў Нарвегіі. Знаходзіцца гэты дом у 30 кіламетрах ад сталіцы, прычым пакатацца на незвычайным ложку хутка змогуць усе ахвотныя, бо гаспадары плануюць здаваць гэты катэдж у арэнду. Беларусы гінуць у агні. У Расонскім раёне ратавальнікі патушылі пажар і знайшлі на папялішчы дома целы 2 чалавек. Як мяркуецца, гэта быў гаспадар і яго знаёмы. Папярэдняя прычына бяды – неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні. Агулам за няпоўныя 2 месяцы 25-го года ў Віцебскай вобласці на пажарах загінулі 17 чалавек. Таксама гараць лясы і балоты. Адзін пажар пачаўся ў лясніцтве палескага лясгаса. Гэта Столінскі раён Брэсцкай вобласці. На месца хутка прыбылі ратавальнікі і справіліся з агнём, але ў тым жа раёне адбылося і другое ўзгаранне. Прычым там агонь прыйшоў па балотах з украінскай тэрыторыі на беларускую. Цяпер на месцы працуюць адмысловыя службы. Нагадаем, што амаль месяц таму ўжо фіксаваўся балотны пажар у Драгічынскім раёне, а ў лютым агонь знішчыў значную частку заказніка прастыр на Піншчыне. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.